Панядзелак 30 кастрычніка. У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Рэжым Лукашэнкі прапануе зрабіць Беларусь перамоўную пляцоўкаю ў справе вайны ва ўкраіне. Такую прапанову агучыў міністр абароны Віктор Хрэнін. Выступаючы на 10-м сяньшанскім форуме абароны і бяспекі ў Пекіне, ён чарговы раз абвінаваціў краіны НАТО ў пашырэнні блоку ды імклівай мілітарызацыі планеты. Якім чынам пляцоўкаю для перамоваў можа стацца дзяржава, якую рэжым Лукашэнкі зрабіў фактычна суудзельніцаю расійскай агрэсіі супраць Украіны, Хрэнін не ўдакладніў. Лукашэнкаўскія сілавікі прыносяць да плоту на мяжы з Латвіяй целы мігрантаў, каб здымаць прапагандысцкія відэа. Дзяржаўная памежная служба Латвіі апублікавала відэа інцыдэнту, што адбыўся на мяжы 27 кастрычніка. Латыйскія памежнікі сталіся сведкамі, як група невядомых асобаў з беларускага боку прынесла да памежнага плоту 2 целы мігрантаў і пакінула іх ляжаць на зямлі. Праз некаторы час целы забралі. У той жа дзень памежны камітэт Беларусі заявіў, што каля беларуска-латыйскай мяжы знойдзеныя 2 трупы грамадзянаў Ірану. У іхных смерцях прапагандысты абвінавацілі латыйскіх вайскоўцаў. У Ваўкавыску сілавікі ўчынілі хапун у гімназіі. Паводле інфармацыі мясцовых праваабаронцаў, у гімназіі нумар 1 сілавікі затрымалі 2 настаўнікаў. Прычыны пакуль невядомыя. Днямі блізкія да сілавікоў прапагандысцкія тэлеграм-каналы паведамлялі пра затрыманні ў Ваўкавыску за падпіску на нібыта экстрэмісцкія тэлеграм-каналы работнікаў раённага шпіталю і філіалу Белтэлекаму. Габрэйскія пагромы, як з'ява, вярнуліся ў Расею. У выніку антысеміцкай акцыі ў аэрапорце Махачкалы пацярпелі прынамсі 20 чалавек, у тым ліку 6 сілавікоў. Штурм пачаўся вечарам 29 кастрычніка. Сотні людзей спачатку перакрылі выезд з аэрапорту. Яны спынялі ўсе машыны, спадзяючыся знайсці ў іх грамадзянаў Ізраілю. У пошуках габрэяў пагромшчыкі правяралі нават аўтазакі сілавікоў. Паліцыя доўга не разганяла натоўпу. Пасажырамі рэйсу з Тель-Авіву, які намагаліся атакаваць пагромшчыкі, былі ў асноўным жанчыны і дзеці. Адно дзіця было на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх. Аэрапорт закрылі на 2 дні. Тым часам мясцовыя ўлады ўжо знайшлі для сябе вінаватых у спробе ўчыніць пагром. Са словаў кіраўніка Дагестану Сергея Мелікава, за антысеміцкімі закалотамі ў Махачкале стаіць Украіна. Трагічнае здарэнне на Меншыне. Загінулі мужчына і аднагадовае дзіця. Учора ўвечары на трасе М1 паблізу павароту на вёску Стайкі Мянчук аўтамабілем Hyundai збіў лася, што выйшаў на дарогу. У выніку сутыкнення жывёлінай кіроўца і аднагадовая дзяўчынка загінулі. Яшчэ адну пасажырку даставілі ў шпіталь у цяжкім стане. У беларускіх кіроўцаў ёсць месяц, каб пераабуцца. У ДАІ апавялі, што з 1 снежня пачнуць штрафаваць кіроўцаў за выкарыстанне летняй гумы. Паводле кіраўніка сталічнай аўтаінспекцыі Сергея Бабіча, штраф за гуму не паводле сезону першы раз складзе адну базовую велічыню. Цяпер 37 рублёў. А пры паўторнай сустрэчы з інспектарам ад 2 да 5 базавых. Дзеяць абмежаванні будуць да 1 сакавіка. Але зазначым, што пераабуць свой транспарт варта ўжо цяпер з надыходам перыяду нізкіх тэмператураў і не чакаць дэдлайну ад аўтаінспектараў. Бо гума паводле сезону – гэта бяспека і кіроўцы, і іншых удзельнікаў дарожнага руху. У Казахстане працягваюць шукаць гарняка, які лічыцца зніклым пасля выбуху на шахце ў Карагандзе. На гэты момант знойдзеныя 45 целаў ахвяраў выбуху на шахце імя Кастэнкі. Трагедыя здарылася ў ноч на суботу. У момант выбуху ў шахце былі болей за 250 асобаў. У Казахстане абвесцілі дзень агульнанацыянальнай жалобы. У шахце Кастэнкі працавала кампанія «Арселёр-Металь Тэміртау». За апошні год на прадпрыемствах гэтай кампаніі былі некалькі трагічных смерцяў. Напрыклад, у жніўні сёлета праз пажар на шахце «Казахстанская» загінулі 5 чалавек. Ахвярамі урагану Отыс у Мексіцы сталіся прынамсі 43 асобы. Ураган, што пракаціўся па штаце Герэро, атрымаў 5-ю найвышэйшую катэгорыю і стаўся наймацнейшым за ўсю гісторыю штату. Пашкоджаныя больш за 220 тысячаў дамоў. Праз паваленыя дрэвы і апоўзні частка дарог у рэгіёне перакрытая. На дапамогу пацярпелым задзеялі 10 тысячаў мексіканскіх вайскоўцаў. І гэта ўсе навіны ў дзённым кароткім выданні. Заклікаю пры умове, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён трапіў да як мага большай колькасці гледачоў.
Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры студыі «Белсат» і «Аб'ектыву». Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».